Добрый день, наши маленькие читачи! Сегодня я прочитаю казку на зимовую тему. Тамара Нестерович, «Ветер и снежинка». Свавольник ветер от ночи засумовал и крикнул: «Эй, кто хочет со мной собравать?» «Я хочу!» – почулся тихий голос. «А кто ты? Я не бачу тебя!» «Это я, снежинка! Давай разом полетаем!» «Молодчина! Добро придумала!» – похвалил снежинку ветер. «У нас отрымается захопляющее подорожье, бы мы будем вдвоих!» И яны полетели, не прикметили, как начало змеркаться. «Ой, а что это?» – воскликнула снежинка, и от хвалявания ледь не звалилась с долони ветра. «Як же ж пригожа!» «Гэта загорелися огни великого города», – отказал ветер. «Да ты не бойся, не растанешь. Электричные огни сядят у шкляных лямпочках». Ветер со снежинкой опустились на аллею парка. Там было светло, как днем. Ветер уладковался у куста, а снежинка примостилась на мягкой снежной пярине. И тут на аллею высыпала чародка детей. С веселым смехом яны зляпили прыгожего снеговика и побегли далей. Стало тихо. «Снежинка, ты где?» – занепокоился ветер. «Я тут!» – тихо, небы с-под земли отказала снежинка. «Дети сховали меня у снеговика. Я не могу отсюль вылезти». «Почекай!» – супокоил ветер. «Я допомогу!» Ён долго дзьмул на снеговика, але развалить его не хапило силы. И тут ён пачуў: «Чик-чирик! Чик-чирик!» Ветер узрадовался. «Вераб'і, допоможите, калі ласка, вызвали снежинку з палону!» «Чик-чирик! Допоможем!» Вераб'і пачалі дзяўбсці снеговика, і неўзабаве ён рассыпаўся. Снежинка зноў узляцела на далонь ветра, і яны працягвалі сваё падарожжа. Праз нейкі час апусціліся на заснежаную вершыну высокай гары. Паглядзелі ўніз, а там лугі зелянеюць, сады цвітуць. Паляцелі яны туды. Снежинка села на кветку яблыні і адразу ж ператварылася ў расінку. Ветер хацеў узяць яе з сабой, каб аднесці на поўнач, але не ўтрымаў. Снежинка расінка ўпала ў ручаёк і паплыла ў рэчку, а рэчка панесла яе ў мора. Засумаваў ветер, схаваўся ў лясным гушчары і доўга думаў, як зноў сустрэцца са снежынкай. «Не бядуй, братка ветер!» – суцешыў яго салавей, які спяваў побач. «Твая сяброўка на поўначы падымецца ў неба, на воблачка. З яго пасыплюцца прыгожыя снежынкі. Сярод іх будзе і твая снежынка». Узрадаваўся ветер, падзякаваў салаўю и полетел до мора, каб там сустрэцца со снежинкой и отправиться с ёй у новое подорожье.